салезіянскай духоўнасці ўражанні самыя найлепшыя, вельмі пазітыўныя, таму што людзі былі адкрытыя, в пэўным сэнсе галоднае таксама пазнаванне салезіянскай харызмы, працавалі сапраўды з адкрытым сэрцам. Таму я вельмі цешуся і спадзяюся, калі можна так сказаць, выкажу надзею, таму што дзесьці ў сэрцы таксама ахоплены гэтай надзеі, што сённяшняя прыгожая традыцыя знайдзе свой працяг таксама і наступных гадах, дзе мы сапраўды будзем кожны год актуалізаваць і перакладаць вось тыя словы, той пасыл, дэвіз генеральнастаяцеля, які ён пасылае сваім духоўным сынам па ўсім свеце. Хвала Христу! Хочу сёння ўсім падзякаваць, усім арганізатарам, удзельнікам першых у Беларусі, але далёка не першых у свеце дзён салезіянскай духоўнасці, дня такога насычанага, прыгожага, які дазваляе нам яшчэ больш, яшчэ глыбей зазірнуць нашу харызму, палюбіць яе і разумець, як яе перадаваць. І хочу таксама падкрэсліць, які актуальны наш касцёл, які клапоціцца пра тое, што перажывае чалавецтва. Надзею, якая сёння так патрэбна усяму чалавецтву, усяму свету і асабліва нам у Беларусі, кожнаму беларусу. Таму вялікі дзякуй касцёлу за гэты клопат і за салезіянскую сям'ю, пану Богу, а таксама нашаму генеральнаму настаяцелю, які перадае нам думку касцёла, клопат касцёла і перакладае, надаючы харызму салезіянскую ў гэты дэвіз. Усім з Богам і майце надзею насуперак надзеі. Шмат гадоў знаходжуся ў салезіянскай парафіі і менавіта сёння так дакранулася яшчэ глыбей да салезіянскай духоўнасці. Гэты дэвіз, ахопленая надзеяй, запаляе так сапраўды нас надзеяй, каб мы працавалі ў сваіх парафіях, у сваіх супольнасцях, каб былі падтрымкай адзін аднаму, былі дапамогай, каб маглі і фізычна, і духоўна дапамагчы падняцца пасля пандэміі, пасля такога зацішша ў нашым жыцці. І вельмі так мяне ўразіла на сустрэчы дзяленне гэтыя сведкі надзеі, сведкі, да? Кожнае сведчанне, якое мы пачулі тут, яно было сказана ад сэрца да сэрца. І так адчувалася, што натхнёная Духам Святым, гісторыі выцалення, гісторыі якіх выпрабаванняў, ўсё гэта з Божай надзеяй магчыма перамагчы. Дзякуй. Сёння была на такім першым дні салезіянскай духоўнасці, які прысвечаны стрэне, дэвізу на гэты год, называецца «Ахоплены надзеяй», таму пасля гэтай сустрэчы сапраўды хочацца так ехаць гэтай надзеяй, дзяліцца, так, якую за сённяшні дзень накапіла, таму натхнённая, ахопленая надзеяй еду да сваіх блізкіх, родных, салезіянцаў, так, і чым змагу, тым падзялюся. Сёння адбылося вялікае свята. Была сапраўдная вясна тут, сонейка свеціць і шмат родных людзей, і дэвіз мы, мне здаецца, разгледзелі з усіх бакоў, і зверху, і збоку, амаль з усіх бакоў. Таму усім арганізатарам дзякуй, і спадзяюся, што гэтыя плёны з сённяшняй сустрэчы мы зможам данесці ўсім на свае месцы працы і жыцця. Усім дзякуй. Хочу сказаць вялікі дзякуй ксяндзу Боцку, а таксама ўсёй салезіянскай сям'і на Беларусі за гэтую магчымасць гэтых салезіянскіх дзён духоўнасці. Калі мы ўсе разам маглі разважаць пра надзею, калі ўсе разам маглі наконец-то сустрэцца нават у часы гэтай пандэміі, каб дзяліцца гэтай надзеяй паміж сабой, каб разважаць над дэвізам, а зараз усё гэта несці толькі наперад для іншых. Таму запал надзеі, які ёсць, хочу зараз дарыць другім і толькі наперад. Вялікі дзякуй усім.